Добрый дзень, паважаныя аматары баскетбола. Сёння, 21 жніўня, мы рады вітаць вас на цырымоніі, падчас якой будуць вызначаны паўфінальныя пары супернікаў 24-го Кубка Беларусі па баскетболе сярод жаночых каманд. Нагадаем, што 19-20 верасня 2020 года ў спартыўным комплексе Рэспубліканскага дзяржаўнага вучылішча Алімпійскага рэзерва ў Мінску барацьбу за кубкавы трафей возьмуць 4 калектыва. Цмокі Мінск, Гарызонт Мінская вобласць, Алімпія Гродна, БДУ Цмокі Мінск. Працэс лёсавання будзе ажыццяўляцца наступным чынам. У кошыку А размяшчаюцца назвы каманд саперніц. У кошыку Б нумары, якія будуць прысвоены камандам. Удзел у цырымоніі прыме заслужаны трэнер Рэспублікі Беларусь па баскетболе Александр Александрович Борисов. Александр Александрович, калі ласка. Мы попросім Александра Александровича выцягнуць назву каманды з кошыка А. Каманда Алімпія. І зараз нумар з кошыка Б. Нумар 3. Зараз зноў назва каманды з кошыка А. Каманда Цмокі Мінск. І нумар з кошыка Б. Нумар 1. Каманда з кошыка А. БДУ Цмокі. І нумар з кошыка Б. Нумар 2. Каманда з кошыка А. Каманда Гарызонт. І нумар з кошыка Б. Нумар 4. Зараз мы з вами бачым табліцу, згодна з якой клубы выступяць у 24-м Кубку Беларусі па баскетболе сярод жаночых каманд. Сачыце за навінамі на сайце Беларусь баскетбол і ў сацыяльных сетках. Дзякуй усім, хто сёння быў разам з намі.